Міністр замежных справаў Беларусі Максім Рыжанкоў на сустрэчы з калегамі з шанхайскай арганізацыі супрацоўніцтва не марнаваў часу на ўсходняй цырымоніі. Замест дыпламатычных ветлівасцяў ён адразу заклікаў паскорыць стварэнне банку развіцця ШАС. Галоўны патрон усіх гэтых ініцыятываў – Кітай. І беларускі запыт да Пекіну гучыць максимально прагматычна. Дайте гроши и технологии. Беларусь, безусловно, этим воспользуется, потому что это всегда дешевые кредиты, а дешевые кредиты в ШОС откуда могут быть? Они могут быть только от Китая, потому что Китай – главная экономика в Шанхайской организации сотрудничества. Это всегда повод взять дешевый кредит, который, возможно, будет по условиям дешевле, чем кредит от других международных организаций, которые в том числе и к тебе предъявляют требования по демократии, по свободным выборам и так далее. Акрамя таго, падчас сустрэчы Рыжанкоў настойліва прасоўваў ідэю пераходу краіны ў ШАС на ўзаемныя разлікі ў нацыянальных валютах. Відаць, паводле задумы аўтараў гэтай ініцыятывы, такі крок павінен ударыць па пазіцыях ЗША, бо гаворка ідзе пра адмову ад долара ў знешнім гандлі. Аднак сама гэтая ідэя далёка не новая. Когда Россия председательствовала в БРИКС, Россия пыталась как раз придумать вот какую-то невероятную валюту БРИКС, которая будет использоваться между Индией, Китаем, Россией, Бразилией. Ничего из этого не вышло. Вот теперь в Шанхайскую организацию сотрудничества тащат примерно ту же самую мертворожденную идею. Нарэшце, Беларусь стала сузаснавальніцай арганізацыі штучнага інтэлекту. Яе задача – дапамагчы краінам, якія адстаюць у развіцці гэтай тэхналогіі. Кітай гатовы дзяліцца сваімі распрацоўкамі у абмен на палітычную лаяльнасць і экспорт мазгоў. У Беларусі сістэма татальнага назірання ўжо працуе на кітайскім абсталяванні Huawei, Dahua і Hikvision. Менская прапаганда фактычна абяцае манетызацыю палітычнай лаяльнасці паводле кітайскага ўзору. Падтрымліваеш уладу, атрымліваеш электронныя балы, льготный кредит и социальный лифт. Создание Всемирной организации по сотрудничеству в области ИИ – это, конечно же, стремление Китая стать главным таким архитектором глобальных правил развития и тем, кто задает стандарты. Ну, то есть, чтобы у нас не было никаких иллюзий, есть Китай и есть США. Все. Любая другая страна, Франция, Германия, Индия, Россия, Аргентина, Япония, Корея, которая что-то говорит об искусственном интеллекте и о технологии искусственного интеллекта, это просто уже второй, третий ряд. Ліпінская сустрэча міністраў замежных справаў краінаў удзельніц ШАС была перадусім падрыхтоўкай да саміту арганізацыі ў Бішкеку, які адбудзецца ў верасні. Шанхайская арганізацыя супрацоўніцтва ўзнікла чвэрць стагоддзя таму, як спроба сумесна супрацьстаяць тэрарызму, наркотрафіку і сепаратызму. Але навошта ШАС патрэбная Беларусі сёння? Якая будучыня чакае саму арганізацыю? Я думаю, у господина Лукашенко здесь тоже есть своя повестка, и она все-таки укладывается вот в эту политическую координацию, в логику политической координации, быть за одним столом с другими президентами для того, чтобы быть равным, для того, чтобы не быть вот младшим братом, которым можно управлять. Будучыню арганізацыі яе ўдзельнікі бачаць па-рознаму. Расія спрабуе надаць ШАС вайсковае вымярэнне. Лукашэнку найперш цікавіць крэдыты і новыя рынкі збыту. Аднак шанхайская арганізацыя супрацоўніцтва застаецца перадусім усепагодным інструментам знешняй палітыкі Пекіну. І менавіта ў руках Кітаю знаходзіцца яе будучыня.